Каму належыць Вільня? Літве. На гэтым, у прынцыпе, гэты выпуск можна і скончваць. Але давайте стопнемся і зададзімся цікавымі пытаннямі. Чаму для розных народаў гэты горад свяшчэнны, як такі сабе Єрусалім? Чаму усе хацелі ім валодаць? Што ў ім такога? Чаму шмат хто быў гатовы плаціць за яго крывёю? І што з гэтым рабіць нам усім сёння? Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайте зробім кароткую вандроўку па Вільні 20-го стагоддзя і пашукаем адказы на агучаныя вышэй пытанні. Мае вялікія падзякі ўсім датычным да нашага фінансавання. Мы актыўна рушым, шыбуем да лічбы ў 400 супорцераў, і гэта вельмі цешыць. Вы топ. Калі хочаце далучыцца да каманды супорцераў, усе адмысловыя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. Яшчэ раз дзякуй, давайте працягнем гэты відос глядзець. Калі б вы сказалі, Вільня мае належыць Літве дзе-небудзь у ваколіцах гары Гдыміна прыблізна 120 гадоў таму, вас маглі б не так зразумець. Ну, ці вас маглі б зусім не зразумець, бо Літва ў кніжках па гісторыі. А побач мінакі гавораць па-польску, на ідыш, па-расейску, ну і агулам. Аб чым ты, брэшаш? На пачатку 20-го стагоддзя у Вільні больш 1/3 насельніцтва гэта габрэі. Большасць культавых пабудовах у горадзе рыма-каталіцкія. Палова жыхароў гавораць па-польску. Большасць школ расійскія. Палітычна горад таксама пад Расіяй, і там нават намалявалі гістарычнае абаснаванне, што гэта древнерускі горад, і ў кожнага горад свой. Вільно па-польску, Вільне, на ідыш, Вільна па-расійску, Вільня па-беларуску, Вільнюс па-літоўску. Горад заўжды быў шматнацыянальным. Яго доўгую гісторыю мы пакінем на іншы раз. Але этнічная тэма і прэтэнзіі на горад упершыню актывізуюцца пасля 1905 году, акурат 120 гадоў таму. Глядзіце, літоўцаў у горадзе 1-2%. Здаецца, у іх найменш шансаў. Ты метадычна ваяюць міф пра Гедыміна, жалезнага воўка, сваю Вільню. Прычым этнічную тэму літоўцы цікава вельмі тлумачыць. Калі ў вёсках каля горада людзі гавораць па-беларуску ці па-польску, іхны аргумент гэта проста польска-беларуска-моўныя літоўцы. Гістарычна яно ўсё літоўскае і кропка. Разыходзімся. Беларусаў нібыта ў горадзе болей, але таксама меншасць. Затое ў Віленскай губерні беларусаў тых больш паловы. У горад яны едуць на хвалі урбанізацыі з усіх вёсак, якія атачаюць горад. Тут жа касцяк нашай нівы і туса вакол яе. Браты Луцкевічы, Уласаў, Купала, Гарэцкі, Бядуля, Ластоўскі, Богданович. Адраджэнне пачынаецца менавіта тут. Але ў сацыяльным і эканамічным планах беларусы не цягнуць. Нават у літоўцаў, такіх вось нашых ніваў, было цэлая лінейка. І літоўскі, і беларускія дзеячы надаюць Вільні увагу, але горад іх нібы не заўважае. Бо дамінуюць палякі. Для іх Вільня убудаваная ў такі чатырохкутнік: Варшава, Кракаў, Львоў, Вільня. Палякаў у горадзе больш за габрэяў, за імі культура, статус і грошы. Палякі своеасаблівыя, бо мясцовыя, яны сюды не прыязджалі, іх продкі тут жылі. Для іх Літва гэта малая радзіма, у разуменні Міцкевіча таго ж самага. А Польшча і польскасць як палітычная і культурная прапіска. Ну і, канешне, яны вераць у адраджэнне Рэчы Паспалітай як федэрацыі, дзе будзе і Вільня, безумоўна. З такіх мясцовых палякаў, напрыклад, паходзіў Йозеф Пілсудскі. Габрэі. На 1914 год гэта 40% насельніцтва і недзе 3/4 бізнесу. Для габрэяў Вільня не проста месца, дзе яны волі лёса жывуць. Гэта паўночны Іерусалім, цэнтр духоўнага і інтэлектуальнага жыцця. Для татараў, дарэчы, падобна. Гэта іхная паўночная Мека. Яўрэі тут самыя палітызаваныя і адукаваныя. Тут здаўна цэнтр талмудычнай навукі. У Вільні ў 18 стагоддзі жыў Эліях бен Саламон. Яго называлі Віленскі Гаон. Мега круты дзядзькі, навуковец, мах. Ён нават спрабаваў стварыць Голема. То бок Густаў Майринг, які пісаў свой раман Голем, месцам дзеяння выбраў Прагу, а мог бы, абсалютна нармалёва, і Вільню. Габрэі вельмі розныя. Іх грамада закіпаючы кацёл. Гэта не толькі самыя бедныя і самыя багатыя жыхары гораду. Яны падзелены у тым ліку ідэалагічна. Прыхільнікі і праціўнікамі хасідызму. Рэлігійныя, свецкія, сіяністы, сацыялісты, анархісты. Менавіта ў Вільні. У 1897 годзе ўзнікае іх партыя «Бунт».
Прикол у тым, што габрэі-нацыяналісты, сіяністы, не прэтэндуюць на землю, на сам горад, бо іхная земля ў Палестыне далёка. А яўрэі-сацыялісты мараць пра сусветную рэвалюцыю. Тады пофіг на Вільню і на яе землі, бо межаў не будзе. Вось у такім стракатым стане, больш Вавілон, чым Іерусалім, горад падыходзіць да Першай сусветнай вайны. Вільню займаюць немцы. Акурат дзякуючы гэтаму дадатковыя балы, як горад атрымоўвае Менск, бо ён стае цэнтрам па той бок фронту, расійскі бок фронту. Немцам хош не хош даводзіцца разбірацца з тымі, хто тут жыве і неяк трымаць хісткі баланс. Свае дакументы і нават аб'яўкі немцы дублююць на польскай, беларускай, літоўскіх мовах і, зразумела, на ідыш. Праводзяць розныя там выставы. Гляньце, дарэчы, цікавы выпуск газеты 10-й арміі. Там фоткі з выставы народнай творчасці ў Вільні 1916 года. На беларускім стэндзе розныя там паясы, яйкі, пісанкі, рушнікі, іконы. То бок прадметы не гарадскіх жыхароў, а навакольных вёсак. У палітычныя справы немцы тыпу не ўлазяць, але горад ужо кіпіць. Са студзеня 1918-го тут працуе Віленская беларуская рада з Антонам Луцкевічам, яшчэ да Менска і да 25 сакавіка. На Вільню беларусы маюць свае планы. Але свае планы маюць і літоўцы. 16 лютага 1918 яны абвяшчаюць незалежную Літву з Вільняй у якасці сталіцы. Ну і, канешне, свае планы на Вільню маюцца у палякаў. Пілсудскі не проста паляк, а з мясцовых палякаў-ліцвінаў. І будучыню Польшчы ён бачыць як федэрацыю па матывах ВКЛ і Рэчы Паспалітай. І галоўнае, ён яе не бачыць без Вільні. Таму, калі горад у 1919 годзе першы раз займаюць бальшавікі і робяць яе сталіцай літоўскай СССР, пазней Літбел СССР, Пілсудскі натуральна плача. Але барацьба ідзе далей. Фронт гуляе туды-сюды, і ў весну 1919-го сюда уваходзяць палякі. Улетку 1920-го Вільню займаюць бальшавікі. Цікава, што габрэі ў гэтай сітуацыі найчасцей адграбаюць. Для палякаў яны занадта пралітоўскія, для бальшавікоў яны занадта багатыя. У 19-м годзе у горадзе адбываюцца габрэйскія пагромы. Беларусы ў гэтым ва ўсім умудраюцца яшчэ і кніжкі друкаваць, а Максім Гарэцкі стварае свае две душы. І пісаў ён іх акурат у Вільні ў той бурлівы час. Так сталася, што беларусы таксама ваююць за Вільню, але ў складзе літоўскіх ці польскіх вайсковых адзінак. Вось такая вось гісторыя. Яно дзіўна і не дзіўна адначасова, бо ў паветры вітае, што так ці інакш на гэтых землях будзе нейкая федэрацыя, нейкі там саюз. Усё будзе норм. Усім будзе норм, і беларусам будзе таксама норм. Пілсудскі выпускае цэлую адозву да грамадзянаў былога ВКЛ. Тыпу, давайте, кай ласачка, разам аб'ядноўвацца. Усё будзе кайфова, усё будзе крута. Шмат беларусаў ваюе ў польскай, літоўскай, беларускай дывізіі. І акурат тая дывізія 9 кастрычніка 1920 года займае Вільню пад кіраўніцтвам Люцыяна Жалігоўскага. І там утвараецца такая дзіўная дзяржава, сярэдняя Літва са сталіцай у Вільні. Гэта, мабыць, апошняя спроба рэстаўрацыі Літвы ў разуменні Адама Міцкевіча. А для літоўцаў тое 9 кастрычніка чорны дзень, траўрная дата на працягу далейшых 19 гадоў. Натуральная трагедыя. Ну і вось, Рыжскі мір, 1921 год. Вільня адыходзіць Польшчу. Але тэма Вялікага княства Літоўскага і мары пра федэрацыю таксама адыходзіць кудысьці далёка-далёка. Бо лінія Пілсудскага сутыкаецца з жорсткай пазіцыяй нацыяналістаў. І ён, кіраўнік дзяржавы, дае заднюю. Перамагае лінія пра маналітную дзяржаву. У Польшчы жывуць палякі. Так пачынаецца амаль 20-гадовы адрэзак польскай Вільні. 1920-30 у Вільні даволі цікавы час. Калі хочаце злавіць вайб яго, пачытаць, калі ласка, «Жыццё разброенага чалавека» Сергея Пісецкага. Там пра горад пачатку 20-х. Крымінал, прытоны, прастытуткі, дарагія рэстараны і ўсё такое. Галоўны герой, як і сам Пісецкі, ветэран польска-літоўска-беларускай дывізіі, які аказаўся натуральна на вуліцы. Нікому не патрэбны. Не патрэбны чалавек у горадзе, які ўсім патрэбны. Горад таго часу стаў адным з міфам у польскай літаратуры і у польскай гісторыі. Такі кароткі залаты век. Дарэчы, тады ж адраджаецца Віленскі універ імя Стэфана Баторыя. Там вучацца не толькі палякі, але літоўцы, беларусы, габрэі. Вось толькі для студэнтаў з нацыянальных меншасцяў ёсць квоты. Паспрабуй туды яшчэ залезть. Бо пазіцыя ўладаў не заўважаць тыя самыя нацыянальныя меншасці. Асабіста для Пілсудскага ўсё гэта вялікі жудасны боль. Бо ён нібыта перамог глобальна, і Польшча з'яўляецца незалежнай краінай,
І Вільня нібыта ў яе складзе, але федэратыўная мадэль ВКЛ 2.0 не атрымоўваецца. Сімвалічна, што калі ён памрэ ў 1935 годзе, то паводле запаведу ягонае цела пахаваюць у Кракаве побач з Ягайлам, які таксама, дарэчы, адсюль родам. А вось сэрца Пілсудскага паедзе менавіта ў Вільню. Там яго ганарова пахаваюць на Росах, дзе, дарэчы, сёння спачывае прах Каліноўскага. Там жа пахаваная і мама Пілсудскага. Для беларусаў той час у Вільні, такі, дваісты. З аднаго боку забароны закрыццё газетаў, логічная турма для актывістаў і нават дэпутатаў. З іншага боку Віленская беларуская гімназія, Віленскі беларускі музей, росквіт літаратуры. У бібліяфілаў ёсць цэлы тэрмін віленскія беларускія выданні, бо тут выйшла да чорта ўсяго крутога і файнага. Менавіта тут сустракаюцца людзі супрацьлеглых поглядаў, як, напрыклад, Максім Танк і Наталья Арсеньева. У БСР тым часам беларусы сустракаюцца толькі ў расстрэльных ямах. Найцікавейшае адбываецца, зразумела, у літоўцаў, бо Рэспубліка Літва як дзяржава ёсць са сталіцай у Коўні. Але галоўнага яе пазла Вільня нема. Ён у складзе іншай польскай дзяржавы. Таму па той бок мяжы, у Коўні, ствараецца цэлы культ Вільні, карціны, творы мастацтва, арганізацыя Саюз вызвалення Вільні. Школьнікі вучаць, што Вільня літоўская і чытаюць скарочаны варыянт пана Тадэуша менавіта па-літоўску. Там выкрэсленыя ўзгадкі пра Польшчу. Ажно да 1938 году Літва не мае з Польшчай нават дыпламатычных стасункаў. Усё з-за Вільні. Наратыў прыблізна такі: горад наш, мы вернемся і паставім помнік Міцкевічусу. Цікава, што літоўцы сапраўды вернуцца і паставяць той помнік, але нашмат пазней, у 1984 годзе. 1939 год, 1 вересня. Немцы нападают на Польшу. Литва у той же день объявляет нейтралитет, нібыта мы не при справах. СССР долучается до агрессии 19 вересня. Советы займаюць Вільню. И тут починаются цікавые подеи. Про советские репрессии мы рассказывали у іншым выпуску, тому конкретно зараз не про их. Белорусы упэўнены, что Вільню перададуць у БССР. Ёсць чуткі, что туды з Менску нават перанесуць столицу. 22 вересня выходзіць першы нумар Віленскай праўды по-беларуску. Гэта орган часовага ўправлення Віленскай акругі. Тое ўправленне на чале з Яковым Жылянінам складаецца з прысланых з Менску чыноўнікаў. З Менску ў горад ездзіць 36-гадовы начальнік аддзела прапаганды ЦК КПББ, матка боска, які іх былі абрэвіатуры, спадар Клімаў, які апрацоўвае мясцовых беларусаў, тыпу: слухайте, все будзе зашибісь. У тое, што все, сапраўды будзе зашибісь, паверыў нават ветэран беларускага варушняка Антон Луцкевич, але яго арыштавалі і замардавалі ў савецкай турме. Яшчэ адна трагічная гісторыя. Віленчук Вячеслав Богданович, беларус, сенатар у польскім сойме, які трапіў у польскі лагер Бярозу Картузскую. Савецкая ўлада яго вызваліла. Ён даў інтэрв'ю той самай Віленскай праўдзе, а пасля яго арыштаваў ужо НКУС. І ўсё гэта за лічаныя дні. Бо на дыпламатычным узроўні Масква ўжо ўсё павырашала, каб аддаць Вільню Літве. Яшчэ незалежнай Літве, не забываем гэты факт. Аформілі гэта 10 кастрычніка таго ж самага 1939 году. Умоўна, беларускім горад прабыў менш за 20 дзён. Цікава, што перад самай перадачай бальшавікі паспелі вывезці ў Менск некаторыя прадпрыемствы, напрыклад, завод «Электрит». Про тое, як бальшавікі ўмеюць вывозіць дабро, у нас таксама была адмысловая серыя, калі ласка, паглядзіце яе, нам будзе вельмі прыемна. Беларусы па магчымасці з Літвы з'язджаюць, бо там уводзяць жорсткія законы пра грамадзянства. Пасады займаюць чыноўнікі з Коўні. Тады ж Віленская беларуская гімназія, якой кіраваў Барыс Кіт, пераязджае ў Наваградак, няхай і савецкі, бо ў Літве не хацелі жыць ані настаўнікі, ані вучні. Дарэчы, універ імя Стэфана Баторыя таксама быў зачынены. Усё гэта працягвалася зусім недоўга, бо Вільня для Літвы аказалася падарункам д'ябла, то бок Сталіна, Іосіфа Сталіна. Гэта была здзелка. Мы вам жаданы горад, а вы нам у Літве вайсковыя базы. Так і павырашалі. Толькі з гэтых базаў у 1940 годзе вылезлі зялёныя чалавечкі. Літва была анексаваная СССР, як і іншыя краіны Балтыі. Вільню займаюць рускія. З гэтай гісторыі нарадзіўся сумны жарт. Вільня літоўская, а Літва расійская. Далей 1941 год. Падзеі паскараюцца, і мы таксама паскорымся, каб усё паспець. Горад яшчэ не адышоў ад савецкіх рэпрэсіяў і чорных варанкоў па начах. Прыходзяць нацысты. І гэта канец літоўскага Іерусаліма, тутэйшай яўрэйскай цывілізацыі. З 70 тысячаў віленскіх габрэяў у 1939 годзе, у 1944 засталося 1007.
Сімвалам гэтага апакаліпсуса для іх стаў панарскі лес, дзе адбываліся забойствы. Для габрэяў Вільня была адным з цэнтрам, такім як Кіеў і Адэса. І вось яна перастала існаваць. Тупа фізічна. У 41-44 годах у горадзе і вакол ідзе літаральна грамадзянская вайна. Не толькі супраць немцаў, але і міжсобку, бо палякі ваююць з літоўцамі, літоўцы з палякамі. Кожны бок спадзяецца, што па выніку гэты жаданы горад стане іхным. У горадзе заставалася жменька беларусаў. І не ўсе перажылі гэтыя працэсы. Так, напрыклад, быў забіты Францішак Аляхновіч. Доўгі час думалі, што яго забілі палякі, а аказалася, што савецкія дыверсанты. Пра той час зноў жа вельмі крута напісаў Сергей Пісецкі ў кнізе «Для гонару арганізацыі». Сам ён быў у шэрагах падполля арміі краёвай. І яму натуральна балела за Вільню не менш, чым Пілсудскаму. Аўтар, як тысячы іншых палякаў, меў развітацца з горадам назаўжды ў 44 годзе, калі ўжо прыходзілі саветы. Пасля вайны Сталін вярнуў Вільню ў склад Літоўскай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. У 1944-48 годах каля 100 тысячаў палякаў прымусова дэпартавалі ў сацыялістычную Польшчу. Ну і глядзіце, што адбылося. 90% яўрэяў загінула, 80% палякаў дэпартавана. Гітлер вырашыў габрэйскае пытанне, Сталін – польскае. Горад застаўся бадай што пусты. Эфект вакуумнай бомбы, калі будынкі застаюцца, а людзі ўжо не. Горад напоўнілі жыхары літоўскіх вёсак. А нават калі і не літоўскіх, то ў горадзе яны ставаліся літоўцамі. Улады зрабілі стаўку на дэпаланізацыю. Колішні Віленскі універсітэт быў адноўлены, але навучаліся там 1% беларусаў і не нашмат больш палякаў. Горад загаварыў па-літоўску. Польская, беларуская, ідыш зніклі. Дзіўна адбываецца, праўда? Чаму у Менску, у Рызе, у Таліне пасля вайны адбылася русіфікацыя, плюс заехала хваля этнічных расіянаў, а ў Вільні не? Бо лабізм літоўскіх нацыянал-камуністаў. Тыя рабілі хітра і акуратна. Пралічылі нават той момант, каб індустрыялізацыю правозілі павольна і не трэба было браць армію спецоў з Масквы і Вологды. Парадокс. То бок Вільня стала не расійская, а літоўская, хоць і ў сацыялістычным прачытанні. Як напісаў Тімаці Снайдер, мары літоўскіх рамантыкаў 19 стагоддзя ў версіі літоўскіх нацыяналістаў 20 стагоддзя спраўдзіліся пры савецкай уладзе. Літоўцы настолькі тапілі за сваё, што нават рускім прыйшлося карыстацца не старой формай Вільна, а літоўскай Вільнюс. Нават у творах Леніна з'явіўся Вільнюс. Апошні акорд гэтай гісторыі 1990-91 год. Не віленская гісторыя наокул, а гісторыя спрэчак за Вільню. І тут не абышлося без нас, без беларусаў. Пра гэта мы расказвалі ў выпуску пра тое, як Літва нацягнула Савецкі Саюз, за што Літве да гэтага часу рэспект. Калі пайшла тэма незалежнасці, Масква праз Верховны Савет БСР заявіла, што калі Літва выпадзе з дружнай сям'і народаў, Беларусь стане прэтэндаваць на Вільню. Гэта вясна 90-го года. Калі Вільню літоўцам падарыў Сталін, то ў выпадку развода падарункі вяртаюцца. Ну і сітуацыя трындец, за крок да вайны, натуральна. Але гэта ўжо былі гнілыя панты. І тут, дарэчы, беларусы норм сябе праявілі і сыгралі ў народную дыпламатыю. Насуперак дзяржаве, бо лідары БНФ, у тым ліку Зяноў Станіславович Пазняк, супакоілі літоўцаў, што беларусы ваяваць з імі дакладна не будуць. А Саюдзіс, рух за незалежнасць, нашы сябры. Мяжы не было, таму ў Вільню з салідарнасці да літоўцаў туды-сюды ездзіла багата беларускіх дзеячоў падтрымаць рух супраць Масквы. Пры гэтым усім галоўнай, напэўна, фобіяй маладой Літвы ў плане Вільні былі зусім не беларусы, але палякі. Акурат таму Ландсбергіс, абраны старшынём парламенту незалежнай краіны, адной з першых справаў пачаў дыпламатычныя перамовы з палякамі, каб тыя прызналі літоўскі статус Вільні ў 1920-39 годах. То бок, каб ужо навечна, каб ужо безапеляцыйна, без усялякіх пытанняў. Гэта пытанне, сапраўды балючае, але і яго атрымалася вырашыць, што з'яўляецца безумоўнай перамогай літоўскай дыпламатыі. Бо кожны з бакоў разумее, ад вайны за гарады і тэрыторыі прайграюць абсалютна ўсе. Таму, уласна, палякі сябе вяртаюць Вільню праз культурную і эканамічную прысутнасць, а не праз танкі. Why not? Час ваяваць за гарады ў плане квадратных метраў і будынкаў з цэглы прайшоў.
Усе цывілізаваныя народы гэта разумеюць, акрамя рускіх, бо ў іх даволі цяжка з цывілізаванасцю. Таму Вільнюс, Вільня, як не дзіўна, могуць суіснаваць на адной прасторы, культурнай і эканамічнай. Нема сэнсу мерацца біткамі на гэтым поле. Зусім нядаўна выйшла анталогія беларускай паэзіі 20-го стагоддзя. Уклаў і надрукаваў яе Сергей Дубавец. Там вершы і паэмы пра Вільню. Чалавек не паленаваўся і не пасаромеўся сказаць, што горад – калыска нашай мадэрнай нацыі, цэнтр жыцця краю. Там наша сэрца, таксама і нашае сэрца. А яшчэ літоўскае, польскае, габрэйскае – гэта горад-люстэрка, у якім кожны бачыць сябе. Давайте не будзем гэтае люстэрка разбіваць, бо разаб'ем чыёсьці сэрца. Нагадваю, мы канал «Заглянне сонца». Калі вам падабаецца наша праца, наша культура, наш трудовы этас, праект можна падтрымаць у тым ліку фінансава. Усе адмысловыя інструменты, спасылкі на іх ёсць у апісанні гэтага відоса. Дзякуй за прагляд, дзякуй за данат. Ну і давайте беларусець разам.